Гэта праграма «Вяскоўцы» і з вами Марыя Дзекан. Адкрыццё цэнтраў дакладнага земляробства, мадэрнізацыя жывёлагадоўчых аб'ектаў і палявыя работы ў экстрэмальных умовах надвор'я. Для сельскай гаспадаркі Віцебшчыны 2021 год быў няпростым, але насычаным значнымі падзеямі. Пра самыя яркія з іх раскажам у сённяшнім выпуску. Сёлетняе жніво стала асаблівай старонкай у гісторыі паўночнага рэгіёну. У адрозненні ад мінулых, уборачная кампанія 2021 года стартавала нязвыкла рана, у сярэдзіне ліпеня. Анамальная спякота паўплывала на хуткасць заспявання сельскагаспадарчых культур. З-за надвор'я частка пасяўных плошчаў аказалася непрыдатнай пад збожжавыя культуры. Паралельна наклаліся ўборка азімага рапсу, збожжавых і корманарыхтоўка. А гэта вялікая нагрузка на спецыялістаў. Каб выканаць заданне на 100%, аграрыям прыдзвінскага краю неабходна было ўбраць 400 000 гектараў. Усяго на хлебнай ніве ў вобласці працавалі звыш 1000 збожжаўборачных экіпажаў. Амаль пятая частка з іх перасягнула 1000 намалот, а дзвюхтысячнікамі сталі каля 25 экіпажаў. Двое аграрыяў пераадолелі мяжу ў 3000 тонн збожжа. Сярод рэгіёнаў лідарамі на сёлетнім жніве прызнаныя Віцебскі і Верхнядзвінскі раёны. Сярод аграпрамысловых аб'яднанняў лепшыя Верхнядзвінскі масла-сыр-завод і Аршанскі мяса-кансервавы камбінат. Вага караваю прыдзвінскага краю склала 780 000 тонн збожжа. Растеневодство, конечно, у нас получилось хуже в связи с тем, что были вот эти засухи. Конечно, мы не добрали. И, соответственно, в итоге у нас получается к уровню прошлого года, если брать по всем этим самым показателям, значит, ориентировочно где-то 92% только. Ну, это, конечно, скажем так, нас результат не радует, но делается сегодня все возможное, чтобы до конца года получить за счет животноводства какой-то плюс. По продукции животноводства практически, немножко мы, конечно, отстанем, но уровень прошлого года будет по итогам работы именно за 2021 год. Лідараў уборачнай кампаніі ў гэтым годзе ўшаноўвалі ў Шуміліне. Правядзенне абласнога фестывалю кірмашу працаўнікоў вёскі ўдыхнула ў райцэнтр новае жыццё. Усяго да свята аграрыяў абнавілі звыш сотні аб'ектаў. Яркімі фарбамі заіграў жылы фонд. Сёлета адрамантавалі больш за 4 дзясяткі дамоў. Будаўнічыя брыгады таксама займаліся асфальтаваннем двароў і вуліц, устаноўкай новых агароджаў. На тэрыторыі Шумілінскага раёна пасадзілі каля 1000 саджанцаў дрэў і кустоў. Сапраўдным упрыгожаннем пасёлка сталі новыя арт-аб'екты. Сярод іх тэлефонная будка, дарожны каток, футбольны буц і мяч. Змены закранулі установы культуры, адукацыі, спорту і турызму. Новыя аблічча набылі раённы цэнтр культуры, бібліятэка, сярэдняя школа нумар 1 і гісторыка-краязнаўчы музей. У наступным годзе абласны фестываль кірмаш працаўнікоў вёскі будзе прымаць глыбокае. Да галоўнага свята аграрыяў у вішнёвай сталіцы абнавяць каля сотні аб'ектаў. И город, и сельхозпредприятия приложат максимум усилий сегодня, чтобы действительно те объекты, которые сельхозназначения, конечно же, были приведены в порядок, были отреконструированы. Много там делается и по предприятию Голубичи, которое имеет комплекс подкорму КРС, идет активная реконструкция сегодня на этом комплексе. Есть там сегодня объект такой, как молочно-товарная ферма Квачи унитарного предприятия Константинов двор, которое практически в рамках модернизации сегодня строится. Практически новая будет ферма, которая позволит на совершенно другом уровне получать и молоко, и получать сегодня выращивание, и телочку выращивать, и в целом совершенно другой уровень. Каб каравай Віцебшчыны з кожным годам станавіўся цяжэй, у рэгіёне пачалі ўкараняць сістэму дакладнага земляробства. Інавацыйны падыход да працы на зямлі дазволіць не толькі палегчыць працу хлебаробаў, але і эканоміць на паліве і пасяўных матэрыялах. А восенню у Віцебскай вобласці пачалі працаваць адразу 2 цэнтры дакладнага земляробства. Яны адкрыліся на базе Ульскага і Глыбоцкага прафесійных ліцэяў. Адна з прыярытэтных задач цэнтраў – прафарыентацыйная.
Спачатку ліцэісты будуць адточваць навыкі паралельнага ваджэння на віртуальных трэнажорах, а праз некаторы час паспрабуюць свае сілы і на сапраўдных палетках. Энерганасычаныя трактары аснасцяць сістэмамі аўтапілатавання. Механізатары будуць толькі кантраляваць і карэктаваць працу тэхнікі. На факультатыўных занятках вучням раскажуць пра карысць дыферэнцыраванага ўнясення угнаенняў, навучаць расшыфроўваць электронныя карты палёў і прагназаваць выхад у поле пры дапамозе метэастанцыі. Аднак новыя веды і навыкі працы з перадавымі тэхналогіямі неабходна набываць не толькі моладзі, але і вопытным работнікам аграрна-прамысловага комплексу. Таму на базе абодвух ліцэяў будуць праводзіць перападрыхтоўку спецыялістаў, задзейнічаных у сферы сельской господарки. Сегодня отработаны карты именно сельхозугодий, по которым можно уже четко работать по внесению удобрений, по обработке сельхозкультур. То есть тут уже надо четко работать так, чтобы если внедрили, то до конца. Тут уже полумерами мы не можем обойтись. Поэтому, конечно, эту систему мы будем продвигать в области, переводить ряд предприятий на эту систему. Она позволяет, конечно, и повысить и урожай, повысить и экономию топлива при возделывании культур. То есть она наиболее важна для области. Конечно же, будем ее внедрять и будем что-то дальше идти, чтобы именно вот эти передовые методы возделывания сельхозкультур, они применялись в Витебской области тоже. Сучасныя тэхналогіі прыходзяць і ў жывёлагадоўчую галіну. Самы яскравы прыклад нестандартнага падыходу да гадоўлі жывёл – прадпрыемства Вусце Аршанскага раёна. У савецкі час гаспадарка была ў перадавіках, але з цягам часу прыйшла ў запусценне. 5 гадоў таму яе ўзяла пад крыло Нацыянальная акадэмія навук. З таго часу справы зноў пайшлі ўгару. Спярша акадэмікі аднавілі раслінаводства. Пасля, калі атрымалі добрую прадукцыйнасць, узяліся за жывёлагадоўлю. На будаўніцтва новага малочна-таварнага комплексу накіравалі 34 мільёны беларускіх рублёў. Для зручнасці работнікаў і камфорту жывёл усталявалі рабатызаваную карусель для даення, адзіную ў Беларусі. Невялікімі партыямі на комплекс пачалі завозіць з Еўропы чырвоных дацкіх кароў. Галоўныя перавагі гэтай пароды – непераборлівасць ва ўтрыманні, вялікая працягласць жыцця, устойлівасць да хвароб і, вядома, малако класа суперэкстра. Замежныя рагулі ўжо пачалі даваць прыплод. Першыя беларусы з дацкімі каранямі з'явіліся ў Вусці яшчэ ў лютым. Галоўная мэта прадпрыемства – атрымаць статус племянной гаспадаркі па гадоўлі дацкай пароды кароў. У далейшым рагуляў з Вусця будуць выкарыстоўваць у гаспадарках краіны для скрыжавання з айчыннай галштынскай пародай. Поспехі акадэмікаў высока ацаніў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. У кастрычніку ён асабіста азнаёміўся з умовамі інавацыйнай фермы. Кіраўнік дзяржавы назваў Вусце узорам для ўсёй краіны. Таксама прэзідэнт падкрэсліў, што такія комплексы трэба будаваць у кожным рэгіёне. Много сил, много трудов вложено работниками сельского хозяйства для того, чтобы вот это предприятие, оно было сегодня одним из лучших в Республике Беларусь. Конечно, благодаря тому, что люди трудятся, наводят порядок, проводят сегодня много работ по совершенствованию земледелия, по совершенствованию животноводства. Конечно же, это позволяет этому хозяйству, культуру земледелия, культуру животноводства поднять на некий другой уровень. Устинский пример, конечно, он радует и нас в связи с тем, что действительно видно, что есть сегодня работа и района, и области, есть сегодня результат по всем направлениям. Ну и, конечно, он используется и будет использоваться во всех хозяйствах Витебской области. Тэхналагічнае пераабсталяванне жывёлагадоўчай галіны Віцебшчыны вядзецца ў 2 кірунках. Для дасягнення хуткага эфекту з мінімальнымі фінансавымі выдаткамі у рэгіёне рэалізуецца праграма мадэрнізацыі старых ферм па спрошчаным механізме. Другі вектар – будаўніцтва новых высокатэхналагічных комплексаў. Гэта праца на перспектыву, неабходная для фарміравання галіны заўтрашняга дня. В Витебской области ведется работа на 56 объектах.
именно те, которые были раньше недостроены, те, которые сегодня модернизируются с использованием различных направлений. Порядка 46 в области уже в этом году введено профилакторию для маленьких телят, которые с нуля построены. Значит, порядка 40 построено именно хранилищ для травяных кормов. Это очень тоже важно в связи с тем, что корма надо сохранить именно в качественных хранилищах. Ну и эта работа также продолжается и по созданию нормальных условий для кормления вот этого молодняка. Значит, закуплено необходимое количество оборудования, это имеется в виду сосковые поилки для вот этих теляток. Также закуплено очень много у нас пастеризаторов, молочных такси для телят. Ну, тоже это позволило и снизить и непроизводительное выбытие скота, ну і також падеж уменьшить по Витебской области. Аўтаматызацыя вытворчасці тэхналагічная дысцыпліна і, як вынік, устойлівыя прывагі і павышэнне надояў. Гэта дзейсны шлях да павышэння эканамічнай эфектыўнасці сельгаспрадпрыемстваў. Акрамя таго, маштабнае фармаціраванне аграпрамысловага комплексу значна палепшыць умовы працы спецыялістаў, што ў сваю чаргу будзе садзейнічаць павышэнню прадуктыўнасці і прэстыжу аграрнай працы.